Існуе некаторае падабенства паміж чалавечым жыццём і жыццём гарадоў, як і людзі, яны нараджаюцца, растуць, дасягаюць пэўных поспехаў, а некаторыя, наадварот, знікаюць. Ёсць сярод гарадоў і доўгажыхары, узрост якіх налічвае шмат стагоддзяў. Яны і зараз крочаць у будучыню. Якімі яны былі раней? Сведчаннем іх былога гонару і славы з'яўляюцца старажытныя гербы, якія нагадваюць нам аб багатым мінулым. Майму роднаму гораду, Магілёву, у гэтым годзе споўніцца 750 год. Гісторыя яго цікавая і поўная загадак. Адпаведна летапісным хронікам, ён быў заснаваны ў 1267 годзе. Пачынаючы з 14 стагоддзя, Магілёў уваходзіў у склад Вялікага княства Літоўскага. Пасля заключэння Люблінскай уніі у 1569 годзе горад знаходзіўся ў складзе створанай дзяржавы Рэчы Паспалітай. У 1577 годзе Магілёў атрымаў Магдэбургскае права. Як сімвал самакіравання і вольнасці гандлю была пабудавана на плошчы гарадская ратуша. Першапачаткова горад атрымаў герб, апісанне якога было наступным. Вежа мураваная, высока выведзеная. Белая вежа на сінім полі сімвалізуе магчымасць горада да абароны. Герб горада быў на пячатках магілёўскіх майстроў. Да 17 стагоддзя Магілёў стаў адным з найважнейшых эканамічных цэнтраў дзяржавы. Магілёўскія купцы і іх тавары былі вядомыя і ў Еўропе, і ў Масковіі, і ў ўсходніх краінах. На гарадскім рынку размяшчаліся гандлёвыя рады: шавецкі, жалезны, рыбны, мясны, палатняны, саляны, пякарскі, ганчарны, кузнецкі. Выраб з магілёўскай пячаткай лічыўся вельмі добрым. Гэта быў своеасаблівы знак якасці. З 1654 па 67 год адбывалася вайна паміж Масквой і Рэччу Паспалітай. Частка магілёўцаў перайшла на бок Масквы і 24 жніўня 1654 года адкрыла вароты перад маскоўскім войскам. За здраду кароль Рэчы Паспалітай пазбавіў Магілёў Магдэбургскага права. Маскоўскія войны чынілі ў горадзе бясчынствы. У 1661 годзе, стаміўшыся ад гэтага, магілёўцы паднялі паўстанне і знішчылі практычна ўвесь маскоўскі гарнізон. За вернасць каралю Рэчы Паспалітай Магілёву былі дараваны мінулыя правіннасці і зноў падаравана Магдэбургскае права і герб. Цікавае супадзенне. У гэтым жа 1661 годзе свой герб во ўзнагароду гараджанам за адважна вытрыманую імі аблогу шведскімі войскамі атрымаў і Капенгаген. Так як другі герб і Капенгаген і Магілёў атрымалі ў адзін і той жа год, то сказаць, хто ў каго запазычыў ідэю, складана, так як абодва герба маюць падобныя першакрыніцы. Паводле біблейскага падання, крэпасць – гэта сімвал Бога, тры вежы крэпасці – сімвал Тройцы. Таксама малюнак трох вежаў на гербе Магілёва спалучаецца і з рэальнай гісторыяй горада, звязанай з замкам князя Льва Данілавіча Галіцкага, а таксама з легендай аб узнікненні горада на трох рэальна існуючых і дагэтуль грудах – Могілка, Гвоздаўка і Машэкаўка. Сімвал адчыненай брамы крэпасці мае два тлумачэнні. Біблейскае – сімвал райскай брамы, адчыненай для кожнага праведніка, і гістарычнае – магілёўцы заўсёды былі радыя гасцям. Рыцар
які стаіць перад варотамі, тлумачыцца так: гасцям тут будуць толькі рады, але і ворагам адпор будзе дадзены. Падняты над галавой рыцара меч — напамін пра незлічоныя трагедыі, якія перажыты горадам, пра крыўды, нанесеныя ворагамі, пра неабходнасць заўсёды быць гатовым да вызвалення роднай зямлі. Уверсе, над брамай, на ўссечаным на сваёй аснове круглым чырвоным шчыце пад дахам цэнтральнай вежы знаходзіцца срэбны ўзброены коннік з мячом і шчытом. Блакітны колер герба з'яўляецца сімвалам неба, велічы, прыгажосці і яснасці. Зялёны колер — сімвал жыцця, абнаўлення, надзеі, дастатку і дабрабыту. Наяўныя тлумачэнні — біблейскае, гістарычнае, агульнапрынятае, сучаснае — узаемадапаўняюць адзін аднаго, адлюстроўваючы старажытнае паходжанне горада, яго герба, гісторыю горада, традыцыі і жыццёвыя прынцыпы старажытных пакаленняў і цяперашніх жыхароў Магілёва.